Прогучалі першая і другая дзеі оперы Станіслава Манюшкі «Галька» паводле аднайменнай паэмы Уладзіміра Вольскага. Запіс зроблены на Усесаюзным радыё ў другой палове 20-га стагоддзя. Дзеючы асобы выканаўцы: стольнік Барыс Марозаў, Софія, яго дачка, Марта Касцюк, Януш, малады пан жаніх Софіі, Ігар Марозаў, Галька, прыгонная дзяўчына, закаханая ў Януша, Алена Зімянкова, Ёнтэк, таксама прыгонны, які закаханы ў Гальку, славуты тэнар Іван Казлоўскі, Дзэмба, чалавек стольніка, валыншчык Алег Батурын. У радыёспектаклі прымалі ўдзел салісты маскоўскіх тэатраў, дзяржаўны акадэмічны рускі хор і дзяржаўны акадэмічны сімфанічны аркестр СССР, дырыжоры Ізраэль Госман і Уладзімір Понькін. Трэцюю і чацвёртую дзеі оперы запрашаем паслухаць заўтра ў праграме «Музычны радыётэатр». А сёння мы парадуем усіх музыкай Арама Хачатурана да драмы Міхаіла Лермонтава «Маскарад». Іграе вялікі сімфанічны аркестр усесаюзнага радыё пад кіраўніцтвам аўтара. Запіс 1970-х гадоў. Thank you.